Атрымаць высокія паказчыкі можна толькі пры строгім захаванні тэхналагічных патрабаванняў. Гэтую ісціну будучым кіраўнікам паўтараюць зноў і зноў. У якасці станоўчага прыкладу наведванне жывёлагадоўчага комплекса КСУП «Слабадское імя Леніна». Летась аб продажу малака ў гаспадарцы атрымалі каля 5 мільёнаў рублёў прыбытку. Рентабельнасць 40%. Если принял решение правильно, значит, оно увеличивает в разы результат. Ну или также, опять же, неправильно принятое решение увеличивает убытки, тоже в такой же прогрессии. Поэтому, учиться надо. Я, когда был молодой, тоже учился, поэтому чего-то и сегодня, учиться надо всегда. Всегда все знать нельзя, наверное, сколько живи, столько и учись, поэтому надо придерживаться, наверное, такому принципу. Тогда все будет получаться. Школа маладога кіраўніка для ўдзельнікаў шанец пазнаць сакрэты поспеху лепшых сельскагаспадарчых прадпрыемстваў вобласці. У Саўгасе камбінаце «Зара» размова об агратэхнічных прыёмах пры вырошчванні кукурузы. Обычно эта учеба начинается именно с весны и проходит в течение полугода. То есть весна – это в первую очередь растениеводство, то есть полевые работы. Они приезжают, учатся у нас в хозяйстве, работают вместе со специалистами, где-то со мной вместе работают. Потом уже где-то в летнее время идет кормозаготовка, животноводство, параллельно ветеринария, вопросы управления экономики. Кожны месяц для ўдзельнікаў школы маладога кіраўніка прадугледжаны практычныя заняткі. Пры гэтым ужо зараз за кожным з іх замацаваны настаўнікі з ліку вопытных дырэктараў сельскагаспадарчых прадпрыемстваў. Як сведчыць аналіз папярэдніх сезонаў, каля трэці выпускнікоў паспяхова асвойваюць нелёгкую працу кіраўніка.